Выборы 2020 года станут шостымі ў гісторыі суверэннай Беларусі. І ніводная з гэтых выбараў, акрамя першых, не прызнала міжнародная супольнасць. Выбарчая кампанія пачалася, адзінага кандыдата ад апазіцыі няма. Апроч дзейнага кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі, пра намер балятавацца ў прэзідэнты заявілі больш як 10 чалавек. Як будуць праходзіць гэтыя выбары і калі беларусы змогуць даведацца імя першых зарэгістраваных кандыдатаў, тлумачым у відэа. Першы этап – старт выбарчай кампаніі. Старшыня ЦВК Лідія Ярмошына адхіліла прапановы аб дыстанцыйных прэзідэнцкіх выбарах у часе эпідэміі COVID-19. Першай неспадзяванкай для будучых кандыдатаў у прэзідэнты стала прызначэнне выбараў на 9 жніўня. Калі будзе другі тур выбараў, ён супадзе з днём народзінаў Лукашэнкі 30 жніўня. Некаторыя разлічвалі, што выбары адбудуцца ў апошнія дні лета. Тым часам пандэмія каранавірусу зрабіла амаль што немагчымым правядзенне паўнавартаснай палітычнай кампаніі. Каб падаць заявы на ўдзел у выбарах і зарэгістраваць сваю ініцыятыўную групу, у кожнага кандыдата ёсць тыдзень да 15 траўня. Ініцыятыўная група павінна налічваць не менш за 100 чалавек. 20 траўня мы зможам даведацца, ініцыятыўныя групы якіх кандыдатаў былі зарэгістраваныя, а каму ЦВК адмовіў. Што робяць сябры зарэгістраванай ініцыятыўнай групы? Збіраюць подпісы выбарнікаў у падтрымку іх кандыдата. Колькасць подпісаў не меней як 100 000. Гэта значыць, за месяц кожны сябра ініцыятыўнай групы павінен сабраць як найменш 1000 подпісаў, або 33 подпісы ў дзень. Збіраць подпісы ў падтрымку свайго кандыдата можна, арганізаваўшы пікеты. Дазвол на іх правядзенне не патрэбны, але ёсць адна ўмова. Яны не могуць праводзіцца ў месцах, забароненых для гэтага. Сярод іншага ў метро, паблізу ад лякарняў і в аколіцах рэзідэнцыі прэзідэнта. У сувязі з пандэміяй каранавірусу асобы, якія будуць збіраць подпісы, павінны будуць выконваць усе меры перасцярогі, вытрымліваць дыстанцыю, быць у пальчатках і медычных масках. За парушэнне пазбаўлення акрэдытацыі. Выбарнікі маюць права аддаць свой подпіс у падтрымку некалькіх кандыдатаў, але толькі адзін раз за кожнага. Яшчэ адна змена ў правядзенні выбараў будзе тычыцца паседжанняў па фармаванні участковых і тэрытарыяльных камісій. Яны будуць праходзіць без запрашэння назіральнікаў, прадстаўнікоў палітычных партый і грамадзян, якія вылучаюць сваю кандыдатуру. Але ўсе відэазапісы гэтых паседжанняў павінны быць апублікаваныя ў інтэрнэце. IT-краіна як-ніяк. Пра міжнародных назіральнікаў пакуль невядома. З прычыны пандэміі каранавірусу іх прысутнасць можа быць пад пытаннем. Таму наконт гэтага трэба выпрацаваць асобную палітычную пазіцыю разам з кіраўніком дзяржавы, заявіла Лідія Ярмошына. Пасля таго, як 19 чэрвеня сканчаецца збор подпісаў за кандыдатаў у прэзідэнты, лісты з усімі подпісамі здаюцца ў выбарчай камісіі для праверкі сапраўднасці подпісаў. Як гэта адбываецца? Правяраецца не меней за 20% подпісаў выбарнікаў. Колькасць несапраўдных подпісаў сярод іх павінна не перавышаць 15%, іначай бяруцца дадатковыя 15% для праверкі. І калі пасля гэтага несапраўдных подпісаў усё адно больш будзе за 15%, падпісныя лісты прызнаюцца несапраўднымі. Пасля гэтага кожны прэтэндэнт у кандыдаты ў прэзідэнты падае ўсе неабходныя дакументы для рэгістрацыі. Гэта будзе адбывацца з 20 чэрвеня да 4 ліпеня. Ёсць некалькі прычын, чаму могуць адмовіць у рэгістрацыі прэтэндэнту ў кандыдаты ў прэзідэнты. Судзімасць, недастатковая колькасць подпісаў, не ўсе дакументы. Тэарэтычна імёны першых кандыдатаў беларусы змогуць даведацца ўжо 5 ліпеня. Рэгістрацыя можа працягвацца да 14 ліпеня, пасля чаго пачынаецца другі этап прэзідэнцкіх выбараў – агітацыя. Сваю агітацыю кандыдаты могуць праводзіць у некалькіх фарматах. Публікацыі і выступы ў СМІ, арганізацыя масавых мерапрыемстваў, выбарчыя пікеты, мітынгі, сустрэчы з выбарнікамі і выпуск і распаўсюд друкаваных агітацыйных матэрыялаў.
Да таго ж, кожны з кандыдатаў можа бясплатна выступіць па дзяржаўнай тэлевізіі і радыё, але колькасць гэтых выступаў і іх працягласць будзе вызначаць ЦВК. Агітацыя працягваецца да 8 жніўня, і за дзень да выбараў усе перадвыбарчыя акцыі і выступы заканчваюцца. Заключны этап – самі выбары, падлік галасоў і абвяшчэнне пераможцы. Прыклад ранейшых выбараў кажа, што нейкія сюрпрызы або цікавосткі бывалі магчымыя на ўсіх этапах, акрамя апошняга. Але пачакаем разам. З вамі была Жанна Новік, заставайцеся з намі.